Трэці працоўны семестр пачынаецца яшчэ ў чэрвені. Студэнты працуюць па 5 асноўных профілях – будаўнічыя, педагагічныя, сервісныя, медыцынскія і экалагічныя атрады. Пры іх фарміраванні акцэнт робіцца на паўналетнюю моладзь. У асноўным гэта студэнты другіх, чацвёртых курсаў. Асабліва запатрабаваны будаўнічыя атрады. Іх асноўны склад – студэнты тэхнічнага універсітэта. Строительное направление является у нас приоритетным в университете, и все отряды, которые формируются, они имеют строительное направление. Всего у нас работает 6 строительных отрядов, один из которых работает на территории нашего университета. Найбольш знакавым аб'ектам, дзе актыўна працуюць студэнты, з'яўляецца школа-сад у мікрараёне Кавалёва. Кладка усталявання вадапровода і каналізацыі. Максім Бандарук гаворыць, падчас працы атрымаў нядрэнныя навыкі ў будаўніцтве, а галоўнае, адзначае, гэта калектыўная праца. Коллективное общение, оно очень подбадривает в плане работы. То есть работать гораздо проще, легче и еще как-то больше мотивирует даже сделать быстрее и качественнее для будущих учеников данной школы. Студэнт будаўнічага факультэта Кірыл Мойсак падчас вучэбнага семестра працаваў на будаўніцтве беларускай атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Сёлета ў інтэрнаце свайго універсітэта вырашыў паспрабаваць сябе ў малярных работах. Я бригадир за главного, распределяю работу между всеми. Кто двери красит, кто шпаклюет, кто полы тоже закатываем. Ну и всякие разные виды работ. Не хочется сидеть дома, заработать какие-то деньги, тем более практика-то оплачиваемая. Фарміраваннем студатрадаў займаецца тэрытарыяльныя штабы БРСМ. Усяго ў вобласці заявак на працу было пададзена больш за 2000. Іх прыём працягваецца яшчэ і зараз. Жадаючыя працаваць могуць звярнуцца ў гарадскі камітэт БРСМ. Любой желающий может прежде всего в виде анкеты подать заявку, указав фамилию, имя, отчество, контактный телефон, соответственно, свои данные и, соответственно, профиль или, возможно, даже желаемые виды работ, на которых бы он хотел принять участие. Маладыя людзі, якія добра сябе праяўляюць падчас працы, атрымліваюць годную заработную плату і па заканчэнні універсітэта маюць магчымасць працаўладкавацца ў прымаючай арганізацыі. Юлія Сілюк, Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».